Добрый день, дорогие дети, добрый день, дорогие бацькі. Сёння мы з вами напішам дыктант па беларускай мове для 6 класа. Гімн жыццю. Запішыце, калі ласка, пасярэдзіне. Гімн жыццю. Гімн жыццю. А зараз уважліва слухаем дыктант. Я ўладкаваўся на беразе Нёмана, каб сустрэць світанак. Сядзеў і чакаў. Хутка на ўсходзе пасвятлела. Парушыў цішыню першы пошчак салаўя. На старой ліпе загаманілі буслы, і іх клёкат рэхам адазваўся ў бары. Павольна праляцела чапля і прагаварыла нешта скрыпучым голасам. Усё ў прыродзе спявала, цешыла слых дзіўнай мелодыяй. Нёман спяваў калыханку роднаму краю. У шамаценні лісця чулася усхваленне сонцу і вадзе. Птушкі пераклікаліся на розныя галасы, усхвалявалі лета і цяпло. Ад мошак звінела ў паветры. Мурашкі шасталі па шурпатым ствале вербы. Шчасце было слухаць гэты шматгалосы гімн жыцця. Итак, паважаныя дзеці, зараз мы слухаем першы сказ і запісваем яго з чырвонага радочка. Я ўладкаваўся на беразе Нёмана, каб сустрэць світанак. Чырвоны радок. Я ўладкаваўся. Я ўладкаваўся на беразе Нёмана. На беразе Нёмана. Каб сустрэць світанак. Каб сустрэць світанак. Правяраем першы сказ. Я ўладкаваўся на беразе Нёмана, каб сустрэць світанак. Сядзеў і чакаў. Запісваем. Сядзеў і чакаў. Правяраем сказ. Сядзеў і чакаў. Чырвоны радок. Хутка на ўсходзе пасвятлела. Чырвоны радок. Хутка на ўсходзе. Хутка на ўсходзе пасвятлела. Хутка на ўсходзе пасвятлела. Парушыў цішыню першы пошчак салаўя. Новы сказ запісваем. Парушыў цішыню. Парушыў цішыню. Першы пошчак салаўя.
першы пошчак салаўя. Правяраем сказ. Парушыў цішыню першы пошчак салаўя. На старой ліпе загаманілі буслы, і іх клёкат рэхам адазваўся ў бары. На старой ліпе загаманілі буслы. Загаманілі буслы. І іх клёкат рэхам адазваўся ў бары. Рэхам адазваўся ў бары. Правяраем сказ. На старой ліпе загаманілі буслы, і іх клёкат рэхам адазваўся ў бары. Павольна праляцела чапля і прагаварыла нешта скрыпучым голасам. Павольна праляцела чапля. Павольна праляцела чапля. І прагаварыла нешта скрыпучым голасам. Скрыпучым голасам. Правяраем сказ. Павольна праляцела чапля і прагаварыла нешта скрыпучым голасам. Усё ў прыродзе спявала, цешыла слых дзіўнай мелодыяй. Усё ў прыродзе. Усё у прыродзе спявала. Усё у прыродзе спявала, цешыла слых. Цешыла слых дзіўнай мелодыяй. Цешыла слых дзіўнай мелодыяй. Правяраем сказ. Усё ў прыродзе спявала, цешыла слых дзіўнай мелодыяй. Нёман спяваў калыханку роднаму краю. Нёман спяваў калыханку. Нёман спяваў калыханку. Роднаму краю. Роднаму краю. Правяраем сказ.
Ньоман спяваў калыханку роднаму краю. У шамаценні лісця чулася ўсхваленне сонцу і вадзе. У шамаценні лісця. У шамаценні лісця чулася ўсхваленне сонцу і вадзе. Чулася ўсхваленне сонцу і вадзе. Правераем сказ. У шамаценні лісця чулася ўсхваленне сонцу і вадзе. Птушкі пераклікаліся на розныя галасы, усхвалялі лета і цяпло. Птушкі пераклікаліся на розныя галасы. Усхвалялі лета, і цяпло. Усхвалялі лета і цяпло. Правераем сказ. Птушкі пераклікаліся на розныя галасы, усхвалялі лета і цяпло. Ад мошак звінела ў паветры. Ад мошак звінела ў паветры. Ад мошак звінела ў паветры. Мурашкі шасталі па шурпатым ствале вербы. Мурашкі шасталі. Новы сказ. Мурашкі шасталі па шурпатым ствале вербы. Па шурпатым ствале вербы. Мурашкі шасталі па шурпатым ствале вербы. Чырвоны радочак, апошні сказ. Шчасце было слухаць гэты шматгалосы гімн жыцця. Чырвоны радочак. Шчасце было слухаць. Шчасце было слухаць. Гэты шматгалосы гімн жыцця. Гэты шматгалосы гімн жыцця. Правераем апошні сказ.
Шчасце было слухаць гэты шматгалосы гімн жыцця. Правяраем увесь дыктант. Гімн жыццю. Я ўладкаваўся на беразе Нёмана, каб сустрэць світанак. Сядзеў і чакаў. Хутка на ўсходзе пасвятлела. Парушыў цішыню першы пошчак салаўя. На старой ліпе загаманілі буслы, і іх клёкат рэхам адазваўся ў бары. Павольна праляцела чапля і прагаварыла нешта скрыпучым голасам. Усё ў прыродзе спявала, цешыла слых дзіўнай мелодыяй. Нёман спяваў калыханку роднаму краю. У шамаценні лісця чулася ўсхваленне сонцу і вадзе. Птушкі пераклікаліся на розныя галасы, усхвалялі лета і цяпло. Ад мошак звінела ў паветры. Мурашкі шасталі па шурпатым ствале вербы. Шчасце было слухаць гэты шматгалосы гімн жыцця. Дарагія дзеці, я спадзяюся, вы напісалі дыктант добра. Зараз мне б хацелася, каб вы паглядзелі на экран і пазнаёміліся са словамі, якія, магчыма, вы да гэтага раней не чулі. Світанак у родным склоне світанку – гэта назоўнік мужчынскага роду, размоўнае слова. Тое, што і світанне, світанак. Па-руску будзе рассвет. Пошчак салаўя. Рускае слова трель салаўя. Загаманілі буслы. Русские слова закричали, заговорили. Па шурпатым ствале, нягладкім, з невялікімі няроўнасцямі. Спадзяюся, гэтыя словы для вас зараз будуць простымі, і ў наступны раз вы абавязкова напішаце іх без памылак. А зараз перад вамі на экране з'явіцца дыктант. Правяраем, калі ласка, правапіс не толькі словаў, але і знакаў прыпынку. Дзякуй за ўвагу!